Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш чарговы эфірны дзень са студыі Еўрарадыё ў Варшаве. І наш першы сёння госць, першы і фактычна, знакавы гость, можна сказаць, нашага сённяшняга эфіра, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день слухачам и добрый день, Зміцер. Дзякуй за такое прадстаўленне. Спадар Павел, хачу ўсё ж таки, нягледзячы на тое, што толькі, як кажуць, лінівы не выказаў сваё меркаванне з нагоды тэлефанавання спадарыні Меркель Лукашэнку, тым не менш, я б хацеў у вас спытацца, можа, крыху з іншага боку такого аспекта, да вас як да дыпламата. Ось можете мне перакласці з дыпламатычнай мовы, што азначае гэты званок? Я да чаго? Таму што, па-першае, калі казаць пра палітыку, то палітыкі кажуць, што мы ж павінны размаўляць з усімі, не гледзячы на тое, што вот мы там нейкая арганізацыя з Талібанам, груба кажучы, і тое мы павінны размаўляць, таму што, палітыка. Дыпламаты, ввогуле, людзі такія, яны могуць табе такога прыгожага нагаварыць, стока слоў сказаць, а калі перакласці на чалавечую мову, то акажацца, што цябе на 3 літары паслалі. Так вось, з дыпламатычнай мовы, калі перакласці ўсю эту сітуацыю, то як яна выглядае? Ведаеце, я хацеў бы адказаць на гэта пытанне як беларус. Па-першае, усе мы людзі. І зразумела, што ты эмігранты, якія знаходзяцца на мяжы, гэта людзі. Калі паглядзець на свет, у гэтым свеце ёсць беларусы. І я сабе адчуваю беларусам. Ёсць беларускі народ. І першае, што мне на думку прыходзіць заўсёды, гэта Беларусь. І вось паўстае пытанне, ці варта было спадарні Меркель тэлефанаваць мігрантам, Лукашэнку, каб разглядаць гэтую справу мігрантаў. Калі гэта ўратуе жыццё, лёс некаторых з іх, часткі з іх, альбо ўсіх, варта было тэлефанаваць, бо гэта гуманітарная місія. Але паўстае пытанне, а хто патэлефануе ў інтарэсах беларусаў? Ці будзе такі тэлефонны званок? І ці сапраўды будзе ён спрыяць з таго, што закладнікамі перастануць быць 9 мільёнаў беларусаў, якія пражываюць сёння на Беларусі? Бо ўсе мы разумеем, з кім яна размаўляла. Яна размаўляла з міжнародным злачынцам, тэрарыстам. Ці варта размаўляць з тэрарыстам? Каб ратаваць жыцці, так. Але ці зноў пытанне паўстае, ці размаўляла яна па пытанню беларусаў? Вось на гэтае пытанне мы не атрымалі да гэтай пары адказу. Таму, з пункту гледжання дыпламаты, я лічу, калі бы такая размова і была, мы не можам забараніць нікому размаўляць з Лукашэнкам. Гэта рашэнне тых палітыкаў і кіраўнікоў дзяржаў, але для нас важна, каб не забываліся пра галоўнае, пра тое, што адбываецца сёння ў Беларусі. І менавіта міграцыйны крызіс – гэта вынік таго, што адбываецца ў Беларусі. Гэта маштабныя, самыя маштабныя рэпрэсіі. Прычыны гэтаму сапраўды сам Лукашэнка. І беларускі народ сёння таксама, як паказвалі гэтыя здымкі на пагранічным пераходзе ў Кузніцы, ён абкружаны з усіх бакоў і ён у закладніках. І вось хто вызваліць гэтых закладнікаў? Тады можа прыйсці на думку, я думаю, самая галоўная выснова, што толькі мы самі. Не трэба спадзявацца, што хтосьці за нас патэлефануе, ці Макрон, ці Меркель, ці Байден. Мы, беларусы, павінны змагацца за сваю будучыню, за свой лёс. Ад нас гэта перадусім залежыць. Это такое, можа, чалавечы каментар. З пункту гледжання, конечно, калі паглядзець вонкавай, перадусім, там не было пададзена, што Лукашенко прэзідэнт. Там было пададзена, што ён грамадзянін, спадар Лукашенка, размаўляў з канцлерам Германіі. Гэта важна. З другого боку, толькі што і раніцай мы даведаліся ад міністра замежных спраў Эстонії, што якраз такі Лукашенко паставіў 2 умовы. Умова першая – прызнанне яго палітычнае як прэзідэнта. Умова другая – гэта адмена ўсіх санкцый, якія былі ўведзены ў адносінах да рэжыму. І гэта менавіта тая мэта, якую ставіў перад сабой Лукашенко, распачынаючы гэты міграцыйны крызіс, бо ён штучна створаны. Усе гэта абсалютна разумеюць, што гэта спецыяльная аперацыя спецслужб, на якую даў абсалютную згоду Лукашенко, і гэта ціск на Еўрапейскі Саюз, каб ажыццяўліць праз ціск прасоўвання сваіх уласных прыватных інтарэсаў, захаваць сабе пры палітыцы, прызнаць, каб яго прызналі, і адмена санкцый. Фактычна, значыцца,
Захад не зразумеў гэта, і сапраўды ён прыняў гэтую тактыку Лукашэнкі. Спадзяюся, што тактыку, бо калі стратэгічна, я думаю, ўсё ж такі няма падставаў казаць, што Захад адменіць санкцыі ці Захад перапыніць ціск на Лукашэнку. Ну вот ўсё ж таки выказваюцца такія, здавалася б, слушныя прэтэнзіі Меркель, што вот хто заступіцца за беларусаў, за тых тысячы беларусаў, якія знаходзяцца ў турмах, якія рэпрэсіі адчуваюць на сабе штодня і гэтак далей. Але ж ці заходнія палітыкі не робяць это фактычна кожны дзень. Да, яны не тэлефануюць Лукашэнку, бо ён не здыме трубку, калі ім патэлефануюць яны і скажуць: мы тут хочам абмеркаваць пытанне палітвязняў у Беларусі ці рэпрэсію ў Беларусі. Але ж яны выступаюць, яны падтрымліваюць санкцыі тыя ж самыя, якія ўводзяцца. Ці ж гэта не праява пазіцыі па тым, што адбываецца ў Беларусі? Ну, Дмітрий, я думаю, што настаў час сказаць гэта абсалютна адкрыта. Мы праводзілі кантакты, сустрэчы, камунікацыю з заходнімі палітыкамі на працягу гэтага года і 3 месяцаў даволі актыўна. Гэта кожны дзень сустрэчы з палітыкамі, з дыпламатамі, са сродкамі масавай інфармацыі замежнымі. Мы праводзілі менавіта падыход, што нельга верыць Лукашенко, ён заўсёды падманіць. Гэта той чалавек, які не з'яўляецца гарантам нашай незалежнасці, а на сённяшні дзень з'яўляецца пагрозай для бяспекі ўсёй Еўропы. Ну, зразумела, ён пагроза для незалежнасці, суверэнітэту нашай краіны. І калі мы сапраўды разлічваем на тое, каб змяніць сітуацыю ў Беларусі, а я на гэта асабіста, як Павел Латушка, беларус, разлічваю, спадзяюся, што мяне падтрымліваюць многія беларусы, большасць беларусаў, то мы павінны ціснуць больш мацней і больш вынікова на рэжым Лукашэнкі. Як гэта можна ажыццявіць? І гэту стратэгію мы прадставілі для Еўрапейскага Саюза. Па-першае, гэта стратэгія непрызнання Лукашэнкі. І тое, што вось гэты званок, ну, я спадзяюся, што яго нельга лічыць з пункту гледжання дыпламатыі як прызнання Лукашэнка. Гэты статус кво застаецца, выбары былі нелегітымнымі, ён быў нелегітымна выбраны прэзідэнт, але пытанне непрызнання дзеля таго, каб увесці яго ў стан палітычна, знешнепалітычнага нуля. Калі нават ён падпіша нейкую дамову з Пуцінам, якая будзе пагражаць нашаму суверэнітэту, незалежнасці, гэта значыцца, што на міжнароднай арэне гэтая умова ніколі не будзе прызнаная. Так, яна тэоретычна, мне могуць сказаць, можа дзейнічаць на тэрыторыі Беларусі і Расіі, але ў свеце не, ніколі. Другое, гэта прызнанне яго злачынцам. І гэта вельмі важна, бо столькі злачынцаў зроблена чалавекам, які функцыянальна існуе на той пасадзе, на якой існуе. Ён дае загады забіваць людзей, гвалт ажыццяўляць адносінах да беларусаў, да замежных грамадзянаў. Ён арганізаваў гэты інцыдэнт з самалётам, захопам самалёта. Ён займаецца гандлем людзьмі, ён стварыў гэты міграцыйны крызіс, ён пачаў гібридную вайну, гібридную атаку супраць Еўрапейскага Саюза. Ужо ёсць ахвяры сярод мігрантаў, ёсць ахвяры паранены сярод паліцыі, вайскоўцаў польскіх. Гэта ўсё факты. І я, як юрыст, скажу, гэта ўсё факты для крымінальнай справы. І вось тут палітычнай волі у еўрапейскіх палітыкаў не хапае. Ёсць воля пазваніць, але пачаць такой крымінальны пераслед волі не хапае. Ну і трэці элемент, санкцыі, якія вы ўспомнілі. Я скажу так, што заўсёды казаў, пачынаючы яшчэ ад першых сваіх размоваў, памятаю размову з міністрам замежных спраў Швецыі яшчэ ў верасні, міністрам замежных спраў Аўстрыі, сёння канцлерам Шэлленбергам і многія Чэхіі, многа з кім, я казаў, што толькі моцныя санкцыі могуць прывесці да рэальнага ўплыву на гэты рэжым. А санкцыі, калі дадаецца зноў там 10-20 асобаў у спісак, калі яны былі расцягнутыя па часе, калі яны былі размеркаваныя па часе, гэта ўсё дае магчымасць рэжыму адаптавацца да гэтых санкцый, прыгатавацца і знаходзіць лазейкі. Ну, нават сектаральныя санкцыі, якія былі введзены, яны былі введзены так сапраўды ў сувязі з тым, што адбыўся гэты інцыдэнт з Ryanair'ом, на якім было 18 грамадзянаў Еўрапейскага Саюза. Заўважце, што менавіта калі адбыўся гэты інцыдэнт з Ryanair'ом. Чаму пачалі больш голасна гаварыць пра 5-й пакет санкцый? Таму што адбываецца сітуацыя з мігрантамі, ёсць пагроза Еўрапейскаму Саюзу. Ну, на жаль,
На жаль, гэта факты. Але гэта не значыць, што мы павінны здавацца. Гэта не значыць, што мы павінны дэматавацца. Конечно, мы ўсё роўна будзем праводзіць даволі прынцыповыя размовы з еўрапейскімі палітыкамі, бо не можа быць двайных стандартаў, што беларускі народ, беларусы гэта беларуская еўрапейская нацыя, таксама еўрапейскі народ. І каштоўнасці, які прадстаўляе Еўрапейскі саюз у рамку Еўрапейскага саюза, таксама важны і для беларусаў, якія пражываюць. Гэта вось тры інструменты, які варта было бы зрабіць. На жаль, Еўрапейскі саюз не мае на сённяшні дзень гэтай стратэгіі. Яна не застала прынята. Я спадзяваўся, што калі мы казалі пра важнасць канферэнцыі міжнароднай па Беларусі, мы пачалі пра гэта казаць яшчэ ў мінулым годзе і больш актыўна праводзіць гэтую тэматыку ў студзені бягучага года. Гэта был іншы кантэкст палітычны, сёння ўжо зусім іншы. Мы казалі, каб варта ее правесці ў Берліне, ў Парыжу, альбо мы ўжо ў Варшаве. Вена ўзялася за арганізацыю. Але гэтая канферэнцыя павінна было менавіта служыць таму, каб выпрацаваць стратэгію дзеянняў Еўрапейскага саюза з улікам меркаванняў дэмакратычных сілаў беларускага грамадства над тым, як нам прывесці да зменаў, як нам прыйсці да таго, каб мы пачалі будаваць новую дэмакратычную Беларусь. Тым не менш, глядзіце, можа быць, вынікам гэтай размовы Меркеля і Лукашенко стала атака на польскую мяжу, вось то, што мы назіралі учора цягам дня у памежным пераходзе Брузгі. Тым не менш, як яшчэ адно наступства, такія незразумелыя словы прэзідэнта Літвы пра тое, што, можа быць, трэба весці перамовы там з беларускім рэжымам, то, можа быць, чарговым такім наступствам будзе, што і з 5-м пакетам санкцый, я не ведаю, ці там адкладуць яго, таму што, здавалася б, як, што, дзе, калі гэта ўсё будзе? Вы ведаеце, вось я бы поступіў бы наступным чынам. Калі ўводзяцца моцныя санкцыі, калі прымаецца рашэнне аб рэальных санкцыях, яны пачынаюць дзейнічаць, і вось толькі тады можна тэлефанаваць і размаўляць, альбо наадварот чакаць, што той у адносінах да каго скіраваны гэтай санкцыі патэлефануе першы. Сёння выглядае сітуацыя інакш. Сёння Лукашенко стварыў праблему для Еўрапейскага саюза. Сёння ён пачаў улазіць на тэрыторыю Еўрапейскага саюза з гэтым крызісам, міграцыйным крызісам. Ён дэстабілізуе сітуацыю ў Еўрапейскім саюзе. Значыцца, што ён паказвае? Што ён мацнейшы за Еўрапейскі саюз? Тэарэтычна так. Бо ён якраз тая асоба, якая раздражняе сітуацыю на мяжы, раздражняе сітуацыю ўнутры Еўрапейскага саюза. Ці можна сёння яму паставіць жорсткія умовы? Можна, але праблема ці ад гэтага вырашыцца невядома. Таму спачатку трэба ўводзіць моцныя санкцыі, настолькі моцныя, каб прыціснуць ужо гэты рэжым, пачынаць крымінальную справу, стварыць міжнародны трыбунал па крымінальнай адказнасці Лукашэнкі і ўсіх яго прыхільнікаў, заявіць аб палітычным непрызнанні, і тады, зараз кончу, і вось тады можна тэлефанаваць і размаўляць, і тады можна дыктаваць умовы. А так атрымалася. Тэлефонны званок, як кажа міністр замежных спраў Эстоніі, якраз таки Лукашенко ставіць умовы. Прызнайце мяне. Раз. Адмяніце санкцыі мне. Два. Тое, што ён хацеў. Таму я не зусім згодны з пазіцыяй прэзідэнта Літвы ў гэтай сітуацыі. Ён прэзідэнт, ён вырашае за сваю краіну і вырашае гэта з пункту гледжання сваіх інтарэсаў. Я не гатовы каментаваць, што ён меў, можа, на ўвазе больш шырэй, але ўсё ж такі мне падаецца важным стварыць менавіта моцную сілу і дзеянні ажыццявіць, і пасля гэтага ўжо можна дыктаваць нейкія умовы для Лукашенка. Інакш ён будзе дыктаваць нам. Але калі пра новыя санкцыйныя спісы, чаго вы ад іх чакаеце? На мой пункт гледжання, тое, што я ведаю, тое, што рыхтуецца, гэта не самыя эфектыўныя санкцыі, якія могуць прывесці да зменаў, ці маглі бы прыпыніць дзеянні Лукашенко. Найбольш пагрозу, конечно, пагрозай з'яўляецца тое, што пад санкцыі можа трапіць авіякампанія Белавия, што практычна можа прывесці да поўнага ці частковага прыпынення дзейнасці гэтай авіякампаніі. Што тычыцца спіскаў асобаў, папярэдне мы нават ведаем, хто там можа быць у гэтым спісе. Гэта мы, як пабачылі, не дае таго выніку, на якой разлічваюць беларусы, на якой разлічвае таксама Еўрапейскі саюз, бо гэта ўжо будзе каля 200 персон, і гэта важны інструмент уздзеяння, але ўсё ж такі не настолькі выніковы. Таму я кажу пра комплексны падход.
я таму кажу пра стратэгію дзеянняў, пра некалькі кірункаў дзеянняў, бо гэта, давайте прызнаемся, гэта нестандартная сітуацыя, калі у цэнтры Еўропы краіна, дзе захапіў уладу чалавек, ён здзекваецца над людзьмі, робіць злачынствы, і хтосьці разлічвае, што падыходам 5-гадовай даўніны, 10-гадовай даўніны, 15-гадовай даўніны, калі ён затрымліваў усіх кандыдатаў на прэзідэнта, калі былі палітычныя зняволеныя, але іх было некалькі, уводзіліся санкцыі, пазней у выніку гандлю ён вызваляў палітычных зняволеных, здымаліся санкцыі. Паўтарыць гэты сцэнарый нерэальна. Ці хтосьці, вось адкажыць, Зміцер, вы верыце ў тое, што Лукашенко верне ўсе незалежныя сродкі масавай інфармацыі ў Беларусь? Возьме і ўсе зарэгіструе зноў Беларусь. Я не веру. Ці ён вызваліць сёння 862 палітычных зняволеных, але сапраўды гэта тысячы палітычных зняволеных. Ён дапусціць, каб Бабарыка, Калеснікава, Статкевіч, Северынец выйшлі зараз на вуліцы Мінска? Не веру. Ці ён адменіць рашэнне аб ліквідацыі пазаўрадавых арганізацый? Саюз беларускіх пісьменнікаў, таварыства беларускай мовы, дарэчы, адна з першых палітычных партый Беларусі, Беларускі народны фронт адраджэння была зліквідаваная. Да? Мы верым, што ён адновіць дзейнасць усіх гэтых арганізацый. Мы верым у тое, што 400-500 тысяч беларусаў, якія выехалі зараз у памежныя краіны, у тым ліку у заходнія краіны, яны вернуцца ў Беларусь, будуць закрыты ўсе крымінальныя справы, бо старшыня следчага камітэта яму даклаў, кожны дзень ён узбуджае справы. Можа, ён рэкампенсацыю выплаціць за тым, хто быў пакараны беспадстаўна. Можа, ён правядзе следству, хто забіў Бандарэнку, і прызнаецца, што гэта зрабіла Наталья Эйсмонт і Баскаў? Вы верыце ў гэта? Я не веру. Калі мы гэта не верым, значыцца што? Немагчыма паўтарэнне гэтага сцэнарыя. Альбо хтосьці хоча забыць пра гэта. Так вось нашая мэта, і я кажу гэта еўрапейцам, гэта немагчымы сцэнарый да рэалізацыі. Учора я сказаў памочніку дзяржсакратара Злучаных Штатаў Амерыкі на сустрэчы, што гэта нерэалістычны сцэнар. Немагчыма, што Лукашенко гэта ўсё вынікае. Так пра што выканае? Так пра што могуць быць размовы на сённяшні дзень з ім? Таму толькі моцны ціск і прывядзенне сітуацыі, калі мы выконваем умовы беларусаў, і вось тады можна размаўляць. Пра што? Пра выбары. Дарэчы, пытанне ў лоб, ці там рэзка задае адзін з нашых гледачоў. Ён пытаецца, ці пойдзе ЕС на саступкі Лукашэнку. І я, можа быць, дадам, вось вы ўзгадалі сваю сустрэчу з прадстаўніцай ЗША. Калі раптам ЕС дасць слабіну і пойдзе на нейкія там саступкі, якая будзе пазіцыя ЗША? Злучаныя Штаты Амерыкі учора прадстаўніца дзярждэпартамента, высокапастаўлены чыноўнік, заявіла, яна адказвае якраз такі за рэгіён цэнтральна-ўсходняй Еўропы, у тым ліку яе кампетэнцыя, адказнасць за супрацоўніцтва і з Беларусю. Яна сустракалася і будзе сустракацца з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Яна сказала, што адміністрацыя прэзідэнта Байдена займае абсалютна ясную, адназначную пазіцыю па падтрымцы беларускага грамадства у барацьбе за тое, каб у Беларусі была дэмакратыя, каб захоўваліся, выконваліся правы і свабоды чалавека. Гэта агульная палітычная заява з пункту гледжання ціска, што гэты ціск будзе працягнуты, таксама было падкрэслена, і будуць выкарыстоўвацца, конечно, інструменты эканамічнага ціску, і пра гэта таксама была размова. Была таксама размова пра тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі лічаць вельмі важным, і мы лічым таксама вельмі важным, каардынацыю дзеянняў з боку як ЗША, так і Еўрапейскага Саюза у ціску на рэжым. І вось гэтай каардынацыі, можа, не хапала на пачатку, яна наступіла, але я спадзяюся, што менавіта пазіцыя Злучаных Штатаў Амерыкі больш жорсткая і прынцыповая не дазволіць, каб гэтая каардынацыя паніжала ступень націску на рэжым, бо хутчэй за ўсё мы ведаем з гісторыі, я спадзяюся, што гэта гісторыя не паўторыцца, пра тое, што вы пыталіся, што Еўрапейскі Саюз, еўрапейскія палітыкі больш былі схільныя хутчэй ісці на нейкія саступкі, а Злучаныя Штаты Амерыкі не. Яны фактычна нават тыя санкцыі, якія усе адмяніў Еўрапейскі Саюз, яны паставілі на паузу. Мы ведаем пра нафтахімічны комплекс, яны фактычна былі перапыненыя, але не спыненыя у адносінах да Лукашэнкі і яго рэжыму. Так што я спадзяюся здесь на больш прынцыповую пазіцыю Злучаных Штатаў Амерыкі ў гэтым кантэксце. Я таксама ўсё ж такі не быў бы тут песімістам. Я бы не хацеў укладваць зараз у вушы слухачоў, у розум, што ўсё еўрапейцы будуць здаваць пазіцыю. Не. Гэта не так.
гэта, конечно, можа быть тактычна выглядае сёння не зусім цікава, не можем мы гэта зразумець, бо я бы зразумеў, калі, напрыклад, спачатку мы правялі бы кансультацыі, а пазней вось гэтае пытанне бы разглядалось так, як разглядаецца. Але гэта тактычна зноў-такі сітуацыя. Я не лічу, што стратэгія Еўрапейскага Саюза зменіцца. Тады трэба будзе еўрапейскім палітыкам даваць справаздачу перад сваім грамадствам, перад сродкамі масавай інфармацыі, у тым ліку, якая з'яўляецца рэальнай уладай у Еўрапейскім Саюзе. Як так? Вы пачалі размаўляць са злачынцам, вы яму ўсё прасцілі, значыць, можа кожны чалавек, асоба, які узурпуе ўладу ў краіне, пазней забіваць, гвалтаваць, рабіць все, што захоча, ну і санкцыю увядуць, пазней паразмаўляем, ну і адменяць. Рэалістычна? Не. Спадар Павел, тым не менш, вот, ну глядзіце, мы зараз шмат кажам пра Меркель, званок, там вот легітымізавала яна гэтым званком Лукашэнку ці не. Ну, пры ўсёй павазе да спадарыні Меркель, але ўсё ж такі яна выконваючая абавязкі канцлера. Вось буквально пройдзе колькі дзён, і канцлерам стане новы чалавек, спадар Шольц, які досыць крытычна нават пасля гэтага званка выказваецца ў бок Лукашэнкі, ну які, я думаю, што наўрад ці прабачыць яму абвінавачванні, што Шольц гэта там фашыст, нашчадак фашыстаў, там ці яшчэ што ён там казаў. От чалавеку, які прыйшоў у палітыку, каб змагацца вот менавіта з фашыстоўскімі рознымі праявамі, вот чуць такое на свой адрес і прабачыць нешта. І вот вы, я ведаю, будете днямі ў Берліне, будете, можа быть, нават і з самім Шольцам сустракацца. Вот што? Ну, позвонила Меркель, а прыйдзе новы канцлер, спадар Шольц, і што? Нам сапраўды вы маеце рацыю, гэта адыходзячы канцлер, але ўсё ж такі гэта трошки такое самасупакаенне, так? Мы спрабуем растлумачыць тое, што, ну добра, яна не напісала, што ён прэзідэнт, і гэта добра, гэта факт. Яна адыходзячы канцлер ці выконваючы абавязкі канцлера, і гэта таксама такі элемент. Ну, у рэальнасці вы маеце рацыю, сапраўды, калі прыходзіць новы ўрад, калі гэты ўрад будзе кааліцыйнага характару, калі мы зараз уже размаўляем, напрыклад, з той жа партыі зялёных, якая будзе пры ўсіх раскладах членам кааліцыі ў будучым урадзе Германії, калі, напрыклад, зялёныя атрымаюць пасаду міністра замежных спраў Германії. Зразумела, што по статусу гэта найбольш уплывовая асоба пасля канцлера, там віцэ-канцлера міністра фінансаў у ўрадзе Германії, гэта самая уплывовая асоба, што будуць прымацца рашэнні кааліцыі, але ўсё ж такі з улікам больш прынцыповай жорсткай пазіцыі зялёных у адносінах да дыктатара Лукашэнкі, мы спадзяемся, што тут будзе ціск узмацняцца і будзе ён больш эфектыўным. Так што для гэтага і важна праводзіць зараз размовы з новымі членамі Бундестага, размовіць з тымі ў партыях, хто адказны за знешнюю палітыку, каб зразумець іх пазіцыю, але таксама, каб прадставіць нашу прынцыповую пазіцыю што да сітуацыі ў Беларусі. Мне падаецца, што нямецкае грамадства на нашым баку. Давайте, может быть, на заканчэнне тэмы мігрантаў. Вот на ваш погляд, я вчора прачытаў меркаванне майго калегі, аднакурсніка, дарэчы, майго сябра Віталія Цыганкова пра тое, што вот нават прыхільнікі Лукашэнка, вот гэтая сітуацыя з мігрантамі, яна іх напружыла, і яны как-то весь падазрона да гэтага ставяцца. У мяне, правда, ёсць і іншыя сведчанні, што как бы людзі адтуль, наглядзеўшыся это беларускае тэлебачанне, тут кажуць, як жа ж вот там вот гэтыя палякі могуць вот так сябе паводзіць, дзеці вот у вочы глядзець гэтых дзяцей і паліваць іх з вадамётаў. Тым не менш, як вам падаецца, якія наступствы для Беларусі можа мець уся гэтая сітуацыя і з пункту гледжання вот унутранай, і з пункту гледжання вот як гэтым скарыстаецца Москва? Што тычыцца ўнутры сістэмы, як гэта ўспрымаецца, калі возьмем, так скажем, грамадзянскі дзяржаўны апарат, не вайсковы, то сапраўды сітуацыя незразумелая для чыноўнікаў. Яны бачаць, яны разумеюць, што Лукашенко гэта штучна арганізаваў, што гэта пагроза таксама ім персанальная, гэта пагроза уже рэалізавана хаця ж бы ў тым, што Еўрапейская камісія прыняла рашэнне аб адмене спрошчаных працэдураў атрымання візаў для дзяржаўных чыноўнікаў, службоўцаў.
з Беларусі, і гэта значна пагоршыць іх магчымасці ўвогуле выезда на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. І гледзячы на гэты сцэнарый, яны разумеюць наступствы, як успрымаецца Беларусь увогуле, ну а дыктатар то зразумела, што ён успрымаецца як вельмі таксічная асоба, пагроза для бяспекі рэгіянальнай еўрапейскай бяспекі. З пункту гледжання сілавікоў Лукашенко павінен паказаць ім, што ён не прайграў, што яго менавіта, што ён можа паказаць, не прайграўшы, гэта асягнуць адну з мэтаў прызнання альбо змена санкцый. Я сумнеюся, што гэта яму удасся дасягнуць, так што гэта нерэальны сцэнарый. Я лічу, што ніколі Еўропа не пойдзе на гэтыя саступкі. Значыць, ён будзе выглядаць сітуацыю прайграўшага. Ці скончыцца на гэтым крызіс, пабачым. З пункту гледжання сцэнару, які ён зацвердзіў, то гэты сцэнар прадугледжваў рэалізацыю гэтага плана да сакавіка наступнага года, калі мігранты будуць знаходзіцца на мяжы, калі гэтая карцінка будзе падавацца пра тое, што вы кажаце, і як некаторыя з беларусаў гэта ўспрымаюць, карцінка ў свет, як яны церпяць, як ім цяжка на мяжы, будуць спробы перайсці мяжу, будуць нейкія лакальныя канфлікты, і пройдзе рэферэндум, і пасля ўжо рэферэндуму можа быць эскалацыя гэта канфлікту альбо яго дээскалацыя. Ну, зноў жа такі, ёсць фактар, што ўжо ідуць размовы, і яны могуць змяніць планы Лукашэнкі. Другое, ёсць чалавечы фактар, бо людзі не факт, што вытрымаюць столькі часу і зімой сидзець на беларускай мяжы, калі ўсё ж такі варункі не вельмі спрыяльныя, асабліва для грамадзянаў Ірака ці курдаў, знаходзяцца ў такіх варунках на мяжы. Так што тут тое, што зацвердзіў Лукашенко, мы ведаем, тое, што будзе ў рэальнасці, паглядзім, пабачым. Што тычыцца беларусаў, як гэта ставіцца, гэта таксама выклік для нас усіх, як дзейнічае прапаганда рэжыму, і наколькі мы ў стане растлумачыць беларусам, што рэальна адбываецца і хто за гэтым стаіць. Значыцца, мы мала пра гэта кажам, мы павінны казаць больш, мы павінны тлумачыць, расказваць пра тое, што гэта штучна арганізаваны міграцыйны канфлікт, агрэсія ў бок Еўрапейскага Саюза з боку рэжыму Лукашенка, што гэта спланаваная акцыя. Калі на мяжы нішчыць уласнасць беларускую, пагранічны пераход частку, а прадстаўнікі ўладаў стаяць на гэта, глядзяць і пагаджаюцца з гэтым, якія яшчэ трэба адказы? Можна сабе ўявіць сітуацыю, што хтосьці пайдзе ў Беларусі, напрыклад, граміць райвыканкам, і улады будуць стаяць і глядзець, а тут на мяжы можна граміць пагранічны пункт пропуска, беларускую ўласнасць, і ўсе стаяць на гэта глядзяць. Альбо гэты загранатряд, які стаяў, каб не пускаць мігранту з бок. Хто падвозіў дрэўна, якое ляцела ў гэтых салдатаў. І тут не важна польскі салдат. Гэты салдат стаяў еўрапейскі. Яны баранілі межы Еўрапейскага Саюза, таксама як і літоўскі, таксама як і латвійскі. Пытанне таго, што калі на вас атакуюць, кідаюць, спрабуюць вас параніць альбо забіць, гэта выклік, гэта пагроза, гэта сапраўды агрэсія. А вінаватыя ўсё адно акажуцца палякі. Следчы камітэт Беларусі гэта дакажа. У следчага камітэта, усе вінаватыя, толькі не вінаваты Эйсман, не вінаваты Баскаў, не вінаваты тыя, хто рэальна забіваў і зараз катуе беларусаў. Мы колькі зараз ведаем прыкладаў у турмах, вось хаця ж бы па справе Зельцера, 1,5 месяца людзі знаходзіліся без права трымаць нейкую перадачку ці штосьці яшчэ, нейкую дапамогу. Гэта здзек над людзьмі. Прыкладаў такіх здзекаў мы маем шмат. Спадар Павел, пытаюцца наши гледачы ўсё ж таки вашу пазіцыю наконт рэферэндума. Была на мінулым тыдні у нас прадстаўніца НАУ Алена Жываглот, якая казала, што пазіцыя агульная выпрацавана. Трэба ісці і галасаваць. Ўсё ж таки асабіста вашае меркаванне. Навошта ісці? Так, сапраўды мы маем ужо агульную пазіцыю ўсіх палітычных інстытутаў, грамадскіх ініцыятываў, якія ўключаны ў гэты працэс, дэмакратычны працэс сёння ў Беларусі, і гэта вельмі важна і добра, што мы дасягнулі гэтай агульнай пазіцыі, але гэта не толькі слова, ўжо распрацаваны адпаведны план дзеянняў, рэгламент, я не ведаю, алгарытм, можна назваць яго так, які дакладна акрэслівае тэрміны,
дзеянні, якую мэту мы ставім асягнуць на кожным з этапаў гэтых дзеянняў. І наша пазіцыя заключаецца, у тым ліку моя пазіцыя. Гэта не тое, што я далучыўся да пазіцыі іншых, таму што маю іншыя пункт гледжання, але каб падтрымаць усіх. Гэта пазіцыя, якую я адстойваў з самага пачатка, гэта пратэсная яўка. Гэта прыход на выбарчыя участкі, бо рэферэндум – гэта зона турбулентнасці, гэта спроба Лукашэнкі імітаваць дэмакрату, гэта спроба яго замацаваць сваю ўладу ў Беларусі, пратрымацца яшчэ колькі магчыма на пасадзе ці нават змяніўшы нейкую пасаду, але быць проста пры ўладзе і кантраляваць Беларусь. І гэта вельмі добрая нагода, калі мы можам стварыць гэтую зону турбулентнасці праз пратэсную яўку, прыходзячы і выкрэсліваючы абодва пытання, скрэсліваючы бюлетэнь, складваючы бюлетэнь гармошкай. Ну, трэба будзе проста паказаць, што мы супраць гэтага злачыннага дзеяння, якое будзе ажыццяўляць рэжым Лукашенка, які хоча зрабіць гэта нашымі рукамі. Адразу каментую, все скажуць, ну ён все роўна сфальсіфікуе. Ну, добра, я кажу, гэты прыклад буду паўтараць. Вось зараз я гляджу ў тэлебачанне і кажу ў тэлевізор. Я супраць Лукашенка. Магу сколькі заўгодна казаць тэлевізору. Што мне тэлевізор адкажа? Не. Мы можам усе ў хатах сядзець і думаць, ну, калісьці гэта зменіцца. Дыскутаваць з тэлевізорам. Сколькі заўгодна можна, на кухні. Але гэта нашая магчымасць пайсці і паспрабаваць выказаць сваю пазіцыю. 9 жніўня 2020 года мы ўсе пайшлі. І мы ўсе, большасць з нас мелі белые хустэчкі, мы белі паскі, мы показывали, что мы за будучыню, а не за Павел, ситуация адрозніваецца, і мы про гэта таксама с Аленой мінулы раз говорили, что мінулы раз, да, вот показать, что нас шмат. Але мінулы раз мы могли показать у жніўні 20-го года хотя бы гэтымі белыми пасачками. Зараз мы ўсе выдатна разумеем, что белая стужачка на руцэ гэта аўтаматычна, ну, як мінімум 15 сутак. І таму наўрад ці нехта будзе вот так візуальна сябе абазначаць. А калі візуальна не абазначаны, як мы здагадаемся, колькі нас сапраўды пратэсных? Для гэтага у нас ёсць свой сцэнар, і мы, па-першае, будзем праводзіць і пачынаем, лічыць, што ўжо пачынаем, дзейнасць у адносінах да тых членаў выбарчых камісій, якія фальсіфікалі выбары, мінулыя выбары. Яны павінны ведаць, што гэта злачынства без тэрміну, яны будуць несці адказнасць. Лукашенко не вечны, прыйдзе час, і яны будуць несці адказнасць. Можна все заўсёды ківаць. Гэта Лукашенко даў загад, гэта ён зрабіў, гэта я быў вымушаны зрабіць, але канкрэтная асоба здзейсняе злачынства, і менавіта тая асоба, якая здзейсніла злачынства, яна будзе адказваць. Гэта першае. Калі вы хочаце мець паўторнае злачынства, калі вы хочаце мець уже іншы артыкул крымінальнага кодекса, ідзіце і фальсіфікуйце выбары. Калі б вы гэтага не зрабілі, калі бы хаця бы 51% выбарчых камісіяў выйшла перад людзьмі 9 жніўня і сказала рэальныя дадзеныя па выбарчых участках, таксама было бы цяжка Лукашэнкі рэалізаваць той сцэнар, які мы маем сёння ў Беларусі. Таму гэта наступная адказнасць тых членаў выбарчых камісій. Нас іншая рэч. Мы ўсе па характару партызаны, падпольшчыкі. Вось, таму хтосьці членаў камісій, хто на нашым баку, разумее, што будучыня за беларусамі ў Беларусі, за дэмакратыяй, ідзіце ў камісію. Да, мы таксама будзем ціснуць і на вас. Будьце псіхалагічна гэта гатовы. Бо мы не можам адразу сказаць, хто за нас, а хто не за нас. Разумеем усе. Але у той момант рашаючы вы, спадзяемся, дапаможаце нам і прадставіце рэальныя дадзеныя па гэтых выбарчых участках. Зноў жа такі, калі мы ўсе разам пойдзем з вами ў другую палову дня, нават без паскаў белых, але пойдзем у другую палову дня, хто нам можа забараніць пайсці ў другую палову дня? Это ўсіх будзе арыштоўваць аўтазакі за тое, што мы пойдзем на рэферэндум і пакажам, колькі нас прыйшло менавіта ад такой-то гадзіны на выбарчыя участкі, да? Зноў пакажам гэтыя чэргі. Мы же гэтыя сцэнары распрацоўваем, мы прадставім гэты алгарытм. Можа, сёння заўчасна пра гэта казаць, але ўсе гэтыя алгарытмы, каб атрымаць
максімальнае пацверджанне таго, што нас большасць, мы прапрацуем і мы вам прадставім. І разумеем, конечно, усе рызыкі і будзем гэта ўлічваць, але я ведаю, ёсць і частка беларусаў, якія гатовы актыўна паказаць свой пратэст на выбарчых участках. І таму мне зварот і заклік да іх таксама рыхтуйцеся да гэтага моманту, і ваша роля таксама будзе важна паказаць свой актыўны пратэст. Вы ведаеце, чакаць ад рэжыма можна ўсяго. Ён паказвае, што дно канчатковым не бывае. Ну, мы не будзем адзін аднаго пераконваць, мы гэта ведаем. Да, я до таго, што вот вы кажаце, скажем, пайсці разам у другую палову дня ніхто нам не забароніць. Там, скажем, я утрырую, конечно, ну вот, скажем, ідзем з 2 до 4 і гэтым адрэзкам часу дэманструем, што вот настолько. І тут загад. Усіх, хто выйшаў на вуліцу з 2 до 4, грузім у аўтазакі і звозім. Значыцца, Зміцер, застаецца нам што з вами? Размаўляць з тэлевізорам. Ну, я просто вам... Я за тое, каб все ж таки пайсці. Ну, хтосьці мне скажа, ты за мяжой, да? І тебе лёгка казаць. Ну, я, прабачце, можа, не буду гэта такім чынам тлумачыцца, але ўсё ж таки, нават за мяжой, имеючы 5 крымінальных спраў, за якое адна з якіх адказнасць гэта смяротнае пакаранне, я думаю, што таксама не кожны бы хацеў бы быць на маім месцы. Тым не менш, спадар Павел, я думаю, будзе карысна. Я просто вот меркаванне наших гледачоў на гэты конт. Дикі леший, а потом Лукашенко скажет, вот видите, люди пришли, значит, я легитимен. Том-том, калі заходишь на участок, твой голос автоматично залічваецца за Лукашенко. Ці ж не так? Парашчы сокол, не согласен. Ну, то не згодны, таму што 9 жніўня мы показалі, што гэта не так. Жыццё доказала, што гэта не так. І я маладым памятаю чалавекам, калі хацелі байкатаваць, я не памятаю, можа, Зміцер, вы падскажаце мне таксама, якийсь байкот уже быў, дэмакратычныя сілы прапаноўвалі. Гэта не дало выніка. Байкот гэта не дзеянне. Я за тое, каб дзейнічаць. Ну не запакуе ён з 2 гадзін до 8 вечара ўсіх, хто прыйдзе на участкі. Ён што, запакуе палову краіны? На аўтазаку? Не, хтось мне скажа, так, можа быць, да, рызыка ёсць. Але мы уяўляем сабе, што ён запакуе палову краіны. Ці можна тады будзе лічыць увогуле, што гэта быў рэферэндум? Яго спачатку нельга лічыць, но гэта будзе таксама вонкавы доказ таго, што гэта не дэмакратыя, гэта не рэферэндум, гэта абсалютна не павінна быць прызнанае нікім, ні ўнутры, ні за мяжой. І гэта наш шанец. Альбо сапраўды мы не пойдзем, ён нарысуе ўсё, што трэба, намалюе і скажа, так я ж легітымны. Ну гэта уже адразу ясна. Калі мы не ідзем, гэта уже можна напісаць гэты сцэнарый. Все, мы не пайшлі на... Лукашенко намаляваў, што яго прыйшоў 50+1, з іх прагаласавала там 70% за новую канстытуцыю. Все. Ён выканаў тое, што хацеў. А мы сядзелі, глядзелі ў тэлебачанні. Альбо мы пайшлі, напрыклад, ну я напрыклад кажу, ад 3 гадзіны, ад 4 стварылі чэргі, паказалі гэтую карцінку на ўвесь свет, што вось мы, беларусы, тыя, хто супраць. А калі, не дай Божа, конечно, але ён пачне затрымліваць, але калі ён пачне затрымліваць, гэта таксама будзе прыклад яго стаўлення да беларусаў. І ці можна будзе пазней прызнаваць такі рэферэндум. Таму мой зварот таксама да тых актыўных беларусаў, якія гатовы рызыкаваць і таксама пайсці і дзейнічаць на выбарчых участках. Я не кажу пра нейкі там з пункту гледжання заканадаўства каральныя справы, але таксама мы прапануем і для іх захады, як гэта можна зрабіць. Ёсць жа таксама і людзі, якія адважныя ў Беларусі. Ну что ж, сапраўды по-рознаму можна скарыстацца гэтай сітуацыяй. Я перакананы, не по-рознаму, толькі адным шляхам. Інакш все вырашана. Не ідзем, все вырашана. Все, забыліся. Можем тады не пачынаць кампаніі і просто рэферэндум адбыўся. Сёння он уже адбыўся, Зміцер. Альбо у нас есть шанец. Ну, паглядзім, як на гэта адрэагуе беларускае грамадства. Думаю, што, можа быць, прыслухаецца да нашых палітыкаў. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, Зміцер Лукашук у эфіры Еўрарадыё. Слухайце і глядзіце нас, думайце сваёй галавой.